У Гомелі сёння стартавала абласная адкрытая спартакіяда сярод інвалідаў. Спаборніцтвы праходзяць у цэнтры алімпійскага рэзерву па паралімпійскім і дэфлімпійскім відам спорту і на арэне палаца лёгкай атлетыкі. Сёлетняя спартакіяда 12-я па ліку. У праграме 7 відаў спорту: гонкі на інвалідных калясках, бег, дартс, шашкі, шахматы, настольны тэніс, а таксама навінка спаборніцтваў — боча. Заяўкі на ўдзел падалі больш як 120 чалавек. Спаборнічаць яны будуць на працягу 2 дзён. Мы приглашаем инвалидов участвовать в соревнованиях, занятиям спортом. В первую очередь, это как и ведение здорового образа жизни, также и сама социализация инвалидов в нашем обществе. Дарэчы, у удзельнікаў есть магчымасць трапіць у вялікі спорт. Прадстаўнікі Центра алімпійскага резерву по паралімпійскім и дефлімпійскім видам спорту приглядаются до самых здольных.